Зорка Венера взошла над землею, светлые задки с собой привела. У старым паданні гаворыцца, што калі нараджаецца чалавек, загараецца на небе яго зорка, загараецца, каб свяціць яму ўсё жыццё. З гэтай пары пачала углядацца ў неба начное і зорку шукаць. Максім Богданович зяў хоць і нядоўга на небасхіле. Зазяў сваім талентам. Адам Ягорович Богданович, бацька-паэт, пісаў: па складзе свайго характару, мяккага і жаночага, па весялосці свайго нораву, жывасці, спагадлівасці, уражлівасці, Максім усё больш нагадваў сваю маці, асабліва ў дзяцінстве. Рухомая, заўсёды вясёлая, з іскрыстымі вачыма, з касой жахлівай велічыні. Яна захапляла чароўным хараством, асабліва, калі іграла на фізгармоніі. Я нібы перанеслася ў той час. У хату, дзе жылі Богдановічы, у пакой маці. Моцна захацелася сыграць на фізгармоніі, дакрануцца да клавішаў, да якіх некалі дакраналіся пальцы матулі паэта. Але расстацца нам час наступае, видно ўжо доля такая у нас. Паэт пражыў сваё кароткае жыццё ў зачарованым царстве ідэалізаванай бацькаўшчыны, якой ён не бачыў. Не бачыў яе абсягаў, палёў, лясоў, краявідаў. Нават жывой народнай гаворкі не чуў. Смерць маці была для Максіма вострай душэўнай драмай, якая прайшла праз усё ягонае жыццё. Хто мы такія? Толькі падарожныя, папутнікі сярод нябёс. Нашто ж на зямлі сваркі і звадкі, боль і горыч, калі ўсе мы разам ляцім да зор. Буду далёкім краю я нудзіцца, сэрцы людзі.